Паважаныя калегі, сёння прапаную разгледзець вельмі важную для практыкі тэму асаблівасці карэкцыі парушэння вымаўленчага боку маўлення пры розных формах дызартрыі – коркавай, бульбарнай і мозачкавай. Чаму гэта важна? Таму што, нягледзячы на знешняе падабенства праяў, механізмы парушэння пры гэтых формах прынцыпова розныя. А значыць, калі мы будзем выкарыстоўваць аднолькавыя прыёмы, эфект будзе значна ніжэйшы. Менавіта таму лагапед павінен дакладна разумець, з чым ён працуе з парушэннем тонусу, каардынацыі або артыкуляцыйнага праксісу. Пачнем з коркавай дызартрыі. Яна звязана з паражэннем кары галаўнога мозга і ў аснове сваёй мае парушэнне артыкуляцыйнага праксісу. Гэта значыць здольнасці выконваць дакладныя, мэтанакіраваныя і паслядоўныя рухі. Важна падкрэсліць, што коркавая дызартрыя неаднародная. У яе аснове могуць ляжаць розныя механізмы, і ад гэтага залежыць, як будзе выглядаць маўленне дзіцяці. Разлічаюць дзве формы. Кінестэтычная. Яна звязана з паражэннем постцэнтральных аддзелаў кары і праяўляецца як парушэнне артыкуляцыйных адчуванняў. Дзіцяці нібыта не адчувае, як яно гаварыць. Яму цяжка зразумець, дзе знаходзіцца язык у момант вымаўлення гука. У выніку ўзнікае пастаянны пошук патрэбнага ўкладу, памылкі нестабільныя, сёння атрымліваецца, заўтра ўжо не. Асабліва пакутаюць шыпячыя гукі і афрыкаты. Другая форма – кінетычная, звязаная з паражэннем прыматорных аддзелаў кары. Тут парушаецца паслядоўнасць рухаў і іх пераключаймасць. Дзіцяці цяжка пераходзіць ад аднаго руху да другога. У маўленні гэта праяўляецца ў тым, што складаныя гукі, напрыклад, афрыкаты, могуць распадацца на часткі. Назіраюцца замены шчылінных гукаў на выбухныя, пропускі ў спалучэннях зычных. Маўленне напружанае і запаволенае. Важна адзначыць, што пры гэтых формах асабліва цяжка адбываецца аўтаматызацыя гукаў. У цэлым для коркавай дызартрыі характэрна, што дзіця нібыта пастаянна шукае патрэбнае становішча органаў артыкуляцыі. Мы шмат працуем перад люстэркам. Падрабязна тлумачым, як утвараецца гук, звяртаем увагу на становішча языка і губ. Вельмі важна выкарыстоўваць параўнанне, як правільна і як неправільна. Пры кінестэтычнай форме абавязкова падключаем тактыльнае адчуванне, дакрананні, апоры, каб дзіця пачало адчуваць артыкуляцыю. Калі гэта кінетычная форма, мы працуем над паслядоўнасцю, гэта склады, ланцужкі, прамаўленне, падлік з рухамі рук. Вельмі важна захоўваць павольны тэмп, каб дзіця паспявала кантраляваць маўленне, і трэба быць гатовымі да таго, што аўтаматызацыя будзе доўгай. Цяпер пераходзім да бульбарнай дызартрыі. Тут механізм зусім іншы. Яна звязана з паражэннем чэрапна-мазгавых нерваў і ў аснове перыферычны парэз. Гэта значыць, што мышцы становяцца слабымі, паніжаны іх тонус, у цяжкіх выпадках можа назірацца нават атрафія. Гэта значыць, мышца як бы ссыхаецца, памяншаецца ў аб'ёме і становіцца яшчэ слабейшай, бо яна не атрымлівае дастатковых нервовых імпульсаў і не працуе ў поўнай меры. Важна разумець, што ў гэтым выпадку пакутаюць не толькі адвольныя, але і міжвольныя рухі. Гэта значыць, што дзіцяці цяжка не толькі гаварыць, але і, напрыклад, глытаць, утрымліваць сліну. Маўленне пры гэтым невыразнае, размытае. Голас ціхі, часта хрыплаваты, дзіця хутка стамляецца. Мы бачым, што ўжо праз кароткі час якасць маўлення яшчэ больш пагаршаецца. Даволі часта назіраецца цяжкасці глытання, слінацячэння. Характэрна, што гукі як бы згладжваюцца, смычныя гукі становяцца падобнымі да шчылінных, звонкія аглушаюцца, галосныя губляюць выразнасць і набліжаюцца да нейтральнага гука. Вельмі часта назіраецца назалізацыя, таму маўленне можа мець насавыя адценні. Фактычна, мы маем сітуацыю, калі артыкуляцыйны апарат не гатовы да дакладнай работы, і таму карэкцыя тут прынцыпова іншая. Мы не можам патрабаваць ад дзіцяці дакладнага гука, таму што ў яго проста няма для гэтага фізічных магчымасцяў. Наша задача спачатку уключыць мышцы, актывізаваць іх, вярнуць ім хаця бы мінімальную сілу і рухомасць.
Таму работа заўсёды пачынаецца з падрыхтоўчага этапу. Мы выкарыстоўваем масаж як агульны, так і лакальны, накіраваны на губы, шчокі, язык. Важна не проста выконваць масаж, а сачыць за рэакцыяй мышцаў і паступова павялічваць актыўнасць. Далей падключаем пасіўныя і пасіўна-актыўныя рухі. Спачатку лагапед дапамагае дзіцяці выконваць рух, затым дзіця паступова ўключаецца само. Асобнае значэнне мае работа над дыханнем. Мы вучым дзіця працягламу, кантраляванаму выдыху. Выкарыстоўваем простыя практыкаванні. Дзьмуць, гудзець, працягла вымаўляць гукі. Гэта база для далейшай работы над голасам. Пасля таго, як з'яўляецца хаця б мінімальная актывацыя мышцаў і больш стабільны выдых, мы пераходзім да пастаноўкі гукаў. Пачынаем заўсёды з самых простых губных гукаў, такія як П, Б, М, бо яны патрабуюць менш складанай каардынацыі і дазваляюць хутчэй атрымаць вынік. Далей паступова пераходзім да адкрытых складоў. Вельмі павольна, з вялікай колькасцю паўтораў. Вельмі важна ў гэтай рабоце не спяшацца. Дзеці з бульбарнай дызартрыяй вельмі хутка стамляюцца, таму заняткі павінны быць кароткімі, але рэгулярнымі. І яшчэ адзін важны момант. Любы, нават вельмі маленькі поспех трэба абавязкова замацоўваць і падтрымліваць, бо прагрэс пры гэтай форме дызартрыі, як правіла, ідзе павольна. І нарэшце, мозачкавая дызартрыя. Яна звязана з парушэннем каардынацыі рухаў, бо пакутае мозачак і яго сувязі з іншымі аддзеламі нервовай сістэмы. Тут важна разумець, што мышцы самі па сабе могуць быць дастаткова моцнымі. У іх няма такой выяўленай слабасці, як пры бульбарнай форме. Але праблема ў іншым. Рухі становяцца няўзгодненымі, недакладнымі, разбоўтанымі. Дзіцяці вельмі цяжка сінхранізаваць дыханне, голас і артыкуляцыю. Кожны з гэтых кампанентаў як бы працуе сам па сабе, і няма адзінай зладжанай сістэмы. У маўленні гэта выглядае вельмі характэрна. Яно становіцца запаволеным, толчкаабразным, разбітым на асобныя часткі. Часта мы чуем так званую скандынаваную гаворку, калі кожны склад нібы вымаўляецца асобна. Парушаецца рытм, інтанацыя, лагічныя націскі. Голас часта неўстойлівы, можа змяняцца па гучнасці і вельмі тыпова, што ён затухае ў канцы фразы. Дзіцяці проста не хапае каардынацыі, каб давесці выказванне да канца. Калі мы глядзім на артыкуляцыйны апарат, то бачым, што рухі языка недакладныя. Яны могуць быць або занадта шырокімі, залішнімі, або, наадварот, недастатковымі. Часам назіраецца дробнае дрыжанне языка. Дзіцяці цяжка ўтрымаць патрэбную позу. Яна распадаецца. Таксама часта адзначаецца паніжаны тонус, вялкасць мімікі, што яшчэ больш ускладняе выразнасць маўлення. Таму асноўная задача карэкцыі пры мозачкавай дызартрыі – гэта сінхранізацыя. Мы павінны не проста паставіць асобныя гукі, а звязаць паміж сабой дыханне, голас і артыкуляцыю, зрабіць іх работу узгодненай. І тут на першы план выходзяць рытм і рух. Мы актыўна выкарыстоўваем прамаўленне, падлік, каб задаць пэўны тэмп. Вельмі добра працуе спалучэнне маўлення з рухамі рук. Напрыклад, кожны склад суправаджаецца рухам. Можна выкарыстоўваць крок і слова, калі дзіця прамаўляе словы ў такт хадзьбе. Шырока прымяняюцца рытмічныя практыкаванні, калі задаецца пэўны рытм, і дзіця павінна ў яго ўпісацца. Гэта дапамагае арганізаваць маўленне, вельмі эфектыўныя спевы, бо яны натуральна аб'ядноўваюць дыханне, голас і рытм. Добра працуюць вершы з выразным рытмам. Асобную ўвагу мы надаём інтанацыі выразнасці. Мы вучым дзіця не проста прамаўляць словы, а рабіць гэта з правільнымі націскамі, за змяненнем інтанацыі, захаваннем рытму фразы. Таксама важна працаваць над утрыманнем артыкуляцыйных поз і дакладнасцю рухаў. Усе практыкаванні выконваюцца павольна, з пастаянным кантролем. Вельмі важна разумець, што без рытму і руху работа пры гэтай форме будзе значна менш эфектыўнай.